Прывітанне, сябры! Сёння з вами мы пазнаёмімся з артыкулам да раздзела «Біблія – вечная і дзівосная кніга». Біблія – старажытны пісьмовы помнік, дзе сабраны разнастайныя творы, у складанні якіх на працягу амаль 1500 гадоў прымалі ўдзел каля 40 аўтараў. Біблія складаецца з асобных кніг. Кніга па-грэчаску «Біблія». Адсюль і назва твора. Кнігі, напісаныя да нараджэння Ісуса Хрыста, Сына Божага, складаюць стары запавет. Тыя, што ствараліся на працягу першага стагоддзя ад нараджэння Хрыстова, уваходзяць у новы запавет. У старым запавеце расказваецца, як Бог стварыў сусвет і самога чалавека. Апавядаецца аб прароках і прароцтвах. На яго старонках надрукаваны псалмы, старадаўнія песнапенні і малітвы. Стары запавет апавядае пра гісторыю Ізраіля, з народам якога Бог заключыў дамову, запавет. Паводле гэтай дамовы Бог і людзі ўзялі на сябе ўзаемныя абавязкі. Бог абяцаў дапамагаць людзям, вучыць іх жыць па маральных законах, даць ім збавіцеля. Людзі ж павінны былі жыць у згодзе, слухаць Бога, верыць Яму і спадзявацца на Яго, рыхтавацца да прыходу збавіцеля. Аднак людзі не сталі жыць паводле боскага запавету і паступова гінулі ў грахах. Міналі стагоддзі. Раптам у палесцінскіх землях з'явіўся чалавек, які рабіў незвычайныя цуды, вылечваў безнадзейна хворых, уваскрашаў мёртвых, прапаведаваў невядомае раней вучэнне, Евангелле, што ў перакладзе з грэчаскай мовы азначае «добрая, радасная вестка». Гэта быў Ісус Хрыстос. Хрыстос па-грэчаску азначае «пасланнік». Яго, згодна з прароцтвам, даўно чакалі. Бог паслаў на зямлю свайго Сына, каб даць людзям, якія вераць у Яго, жыццё вечнае. Ісус Хрыстос прыйшоў на зямлю, каб зрабіць чалавецтва шчаслівым, паказаць сапраўдны шлях жыцця. Ён узяў на сябе ўсе людскія хваробы і грахі, прыняўшы пакуты і смерць за людзей. Новы запавет прысвечаны Ісусу Хрысту. З яго старонак можна даведацца, як ён нарадзіўся, жыў і памёр. У новым запавеце падаецца вучэнне Ісуса Хрыста, апавядаецца пра яго 12 апосталаў, вучняў. 4 з іх – Мацвей, Лука, Марк і Іаан – расказалі пра жыццё і вучэнне Хрыста. З тых даўніх часоў Біблія перакладзена на 1000 моў свету і з'яўляецца самай вядомай кнігай. Да сустрэчы, сябры!